Вітаю, шановнае спадарства, з вами Віталд Ціўчык. Калі для вас гэта бяспечна, заклікаю паставіць падабайку пад нашым відэо ў Ютубе. Запрашаю на Белсадзу. Беларусь як Мьянма і горш за Іран і Самалі. Жахлівае месца нашай краіны ў свежым рэйтынгу выканання правоў чалавека. Інтэрв'ю Лукашэнкі прызналі экстрэмісцкім матэрыялам. Цікавае рашэнне суда цэнтральнага раёну сталіцы. 10-я гадавіна забойства Барыса Нямцова. Згадваем, як расійскі апазіцыянер ставіўся да Беларусі. Беларусь апынулася на яшчэ горшай пазіцыі ў рэйтынгу Freedom House. Сёлета краіна набрала ўсяго 7 балаў са 100 магчымых. Гэта новы антырэкорд. Асноўныя прычыны рэпрэсіі супраць грамадзянаў, жорсткі кантроль інтэрнэту і пераслед нават за ўдзел у звычайных чатах. Людзей садзяць у турму за падпіску на так званыя экстрэмісцкія каналы, а актывістаў абвінавачваюць у садзейнічанні тэрарызму. Паводле ўзроўню палітычных правоў нашая краіна атрымала ўсяго 1 бал з 40. Такім чынам Беларусь апынулася ў ліку самых несвабодных краінаў свету. Ува ўсіх нашых суседзяў, згодна з Freedom House, сітуацыя лепшая, нават у Расіі. Адметна, што ў рэйтынгу Беларусь паводле ўзроўню свабодаў стаіць на адной прыступцы з Мьянмаю, дзе афіцыйна кіруе вайсковая хунта. А вышэй у спісе такія краіны, як Самалі ды Іран. Спадарства, з намі на сувязі Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных дачыненняў. Спадар Рыгор, вітаю вас. Вітаю. Беларусь апусцілася ў рэйтынгу Freedom House. Яшчэ на 1 бал. Стан са свабодамі ў нашай краіне горшы нават, чым у Расіі, якая вядзе агрэсіўную вайну. Як гэта можна патлумачыць? Пра што гэта сведчыць? Ну, я бы не казаў, што тут нешта трэба параўноўваць з Масквой і Расіяй. Лукашенко заўсёды быў на шаг, на крок папераду ці на 2 Расіі у яго дыктатарскіх і аўтакратычных тэндэнцый. Але што датычыцца пагаршэння, для мяне гэта не навіна. Мы бачым, што сітуацыя нікуды не мяняецца. Рэпрэсіі – гэта галоўная скрэпа для гэтага рэжыма. І таму, калі мы вядзем размовы пра тое, што трэба неяк пачынаць дыялог з рэжымам, каб нешта змяніць, то вось гэта адказ на чаму гэта немагчыма будзе зрабіць. Гэта рэжым без рэпрэсій не жыццяздольны. Згадваю сваю вучобу ва універсітэце, і калі мы хацелі даведацца павярхоўна, вельмі хутка сітуацыю пра нейкую краіну, пра правы чалавека, акурат заўсёды звярталіся на занятках да рэйтынгу Freedom House. Ведаем, што гэта аўтарытэтная арганізацыя, што цікава, першымі яе старшынямі ў 40-е гады былі як рэспубліканскі намінант на прэзідэнта Вендэл Льюіс Вілкі, таксама і першая лэдзі Элеанора Рузвельт, муж якой акурат падтрымліваўся дэмакратамі. Тут можна сказаць, што сярод амерыканскіх элітаў быў пэўны кансэнсус. А на вашу думку, як цяпер ацэнка такой арганізацыі можа паўплываць на амерыканскую знешнюю палітыку? Ці гэта ўвогуле таксама нешта аўтарытэтнае для сучаснай адміністрацыі? Я бы казаў, што для экспертнай супольнасці, для бюракратыі ў Вашынгтоне гэта важная арганізацыя. То бок яны з такімі ацэнкамі, з такімі экспертнымі аналізамі, яны, вядома, на яго глядзяць, яны на аснове гэтага аналіза таксама робяць полісі. Іншая справа, што для Трампа гэта другасна. То бок Трамп не, як кажуць, не паважае на сённяшні дзень аналітыку, экспертнасць і прафесіяналізм, таму тое, што Freedom House кажа пра Беларусь ці Расію, мы бачым, што Расія сёння нават Пуцін ужо не дыктатар для Трампа. То бок, канешне, тут тое, што кажа Freedom House пра Беларусь, другасна, але ж мы ўсё ж такі павінны казаць пра тое, што Трамп можа сёння думаць адно, заўтра іншае, але ж у Амерыцы Freedom House будзе заставацца паважанай арганізацыяй пасля Трампа. Згадалі вы пра так званую скрэпу рэжыму, а менавіта рэпрэсіі. Мы ведаем, што яны працягваюцца, і праваабаронцы кажуць, што значна больш людзей саджаюць у вязніцы, чымся людзей вызваляюць. Разам з тым,
Ну, вось маем таксама такую ацэнку ад арганізацыі Freedom House. Як бы вы ацанілі вось у дынаміцы тое, што адбываецца ўнутры краіны, ці вы бачыце тут нейкі шанец на паляпшэнне сітуацыі, на тое, што ўсё ж такі сапраўды палітвязні будуць на волі, і тое, што так ці інакш, але ціск на людзей прынамсі зменшыцца? Гэта цяжкае пытанне. Я бы пачаў з таго, што, канешне, мы можам сачыць за тымі навінамі, крокамі, якія робяцца. І для нас, канешне, мы павінны казаць пра тое, што кожны вызвалены чалавек – гэта перамога. Гэта галоўнае, гэта для нас, для ўсіх вельмі важна, і мы шчыра радуемся такой кожнай навіне. Але ж у дынаміцы, з пункту гледжання аналітычнай, мы добра разумеем, што, на жаль, колькі бы не выпусцілі сёння людзей на волю, мы добра ведаем, што яшчэ больш апынецца за кратамі. Гэты рэжым, ён не можа спыніць рэпрэсіі. Рэпрэсіі – гэта тое, над чым гэты рэжым трымаецца сёння. Ён не можа даць слабіну у сваіх адносінах з беларускім грамадствам, бо яны разумеюць, што гэта прывядзе да непрадказальных, як кажуць, абставінаў. Таму я лічу, што без рэпрэсій гэты рэжым не жыццяздольны, ён будзе працягваць быць тэрарыстычным, античалавечым, і, на жаль, таму мы не можам ніяк разлічваць на тое, што нейкі дыялог, нейкія перамовы, нейкія крокі насустрач гэтаму рэжыму дадуць той результат, якога мы чакаем. Наконт дыялогу і крокаў насустрач ведаем, што кіраўнік лукашэнкаўскага МЗС Максім Рыжанкоў запрасіў у Беларусь вярхоўнага камісара ААН у пытанні правоў чалавека спадара Фолькера Турка. Ведаем таксама, што офіс Святланы Ціханаўскай параіў яму паехаць у Беларусь і запатрабаваць уласна доступу да палітвязняў. Ці сапраўды гэта той момант, які можа неяк паспрыяць усё ж такі вызваленню людзей, прынамсі паляпшэнню умоваў для зняволеных? Я бы казаў пра тое, што, канешне, любы такі візіт, то бок нават любога замежнага чыноўніка, калі ставіць умовы, што хай чалавек прыязджае, але хтосьці павінен выйсці, калі мы можам так рабіць, гэта важна рабіць. Нават калі гэтыя людзі змогуць пайсці і сустрэцца з Марэй Калеснікавай ці нейкім іншым чалавекам, гэта ўжо невялічкая перамога. Але ж гэта павінна быць, як кажуць, мы не павінны даваць нейкія перамогі для гэтага рэжыма таксама. То бок мы добра ведаем, як лукашэнкаўскі рэжым выкарыстоўвае заходніх палітыкаў, як рэжымы такога тыпу выкарыстоўваюць заходніх бюракратаў і палітыкаў. І мы можам вярнуцца ў сталінскія часы, добра памятаць, як прыязджалі заходнія інтэлектуалы, заходнія прадстаўнікі і выкарыстоўваліся савецкім рэжымам у сваіх мэтах. Таму невялічкія перамогі гэта таксама для нас важны, але мы павінны маць агульную карціну таксама ў галаве, што, на жаль, беларускае грамадства сёння у аблозе. Беларускае грамадства, яно сапраўды, як кажуць, пад неймавернейшым ціскам. І прычына і адзінае вызваленне ад гэтага ціска – гэта, як кажуць, рэжым Лукашэнка павінен сысці, і для гэтага трэба рабіць усё. Вось гэта адзінае будзе выйсце з гэтай сітуацыі. Калі кажам пра нашых палітвязняў, то, вядома, таксама асабліва хвалюемся за людзей, ад якіх увогуле няма ніякой інфармацыі. Вось у прыватнасці ад Мікалая Статкевіча ўжо больш за 2 гады няма ніякіх звестак. Ведаем наконт пэўных такіх людзей, якія наносяць свае зараз візіты ў Менск. Вось літаральна сёння у сталіцы Беларусі быў амерыканскі блогер, падкастар, бізнесовец Марыё Ноуфал, і ён узяў інтэрв'ю у Лукашэнкі. Што гэта, на вашу думку? Ці гэта нейкая такая спроба амерыканца пабачыць пэўную экзотыку, ці сапраўды яны хочуць даведацца нешта ад Лукашэнкі, але зноў-такі пытанне, які ў гэтым сэнс? Па-першае, дзякую, што вы згадалі Міколу Статкевіча. Я думаю, што гэта тое, што мы павінны, Захад павінен ціснуць на рэжым. Любой візіт павінен мець
такі умови. Сустрэча з Міколай Статкевічем, напрыклад, Статкевічем і так далее. Я лічу, што адзінае, калі мы нават, опять же, вяртаючы да пытання дыалогам і ці нармалізацыяй з рэжымам, тое, чаго ён чакае, павінна быць адзіная перадумова, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў і спыненне рэпрэсій. Без гэтага ніякіх размоваў ні пра санкцыі, ні пра што іншае не павінна весціся наогул. Што датычыцца гэтага таварыша, які прыехаў, я думаю, што, па-першае, мы павінны казаць пра тое, што гэта рэжым гэтага жадае. То бок ён бачыць, як і ў Расіі, і в Украіне добра разумеюць і спрабуюць зацікавіць вось гэтую аўдыторыю, якую можна назваць трампісткай. То бок аўдыторыю, якая падтрымлівае Трампа, якая сёння стала галоўнай у Вашынгтоне. І праз размову з такой типу блогерам, я думаю, Лукашенко і прапаганда спрабуюць данесці нейкія мыслі для вось гэтай супольнасці знешнепалітычнай, якая сёння з'яўляецца асновай адміністрацыі Трампа. Ці атрымаецца нешта з гэтага? Ну, мы не ведаем. Я лічу, што для Трампа беларускае пытанне з'яўляецца 10-м, не другасным, а, як кажуць, ну, зусім ужо нават не на павестцы дня, але проста зацікавіць, данесці нейкія месаджы, наратывы, неяк кагосьці паказаць, што Беларусь можа быць. Яны спрабуюць, яны будуць прабаваць і далей, таму яны запрашаюць такіх людзей, якія заўсёды гатовы, калі ўсё аплоціце і, як кажуць, пасцеліце чырвоную дарожку, то прыехаць у Беларусь. Але ці самому узурпатару, акрамя нейкіх такіх інтэрв'ю, не трэба было б даць нешта больш такое адназначнае для Захаду, для амерыканскай адміністрацыі, у прыватнасці вызваліць усіх палітвязняў, пра тое, што казаў Марко Рубіо, пайсці таксама на іншыя крокі, насустрач беларускаму грамадству. Ці гэта таксама не, як бы гэта дзіўна не гучала, не в акно магчымасцяў для Лукашэнкі, каб мы чулі гэтыя таксама заявы, артыкулы пра тое, што можа і санкцыі могуць быць паслабленыя, калі ён здабудзецца на некаторыя крокі. Вось вельмі слушнае пытанне. Я лічу, мы заходзім з таго, што, у прынцыпе, шмат якіх з нашых ось такіх аргументаў, яно базуецца на тым, што мы яшчэ ў 2010-х годах жывем. То бок Лукашенко мае нейкі прастору для манёвра, што ён можа, як кажуць, рабіць такія крокі насустрач. Я лічу, што беларускі рэжым больш не ў той пазіцыі, у якім ён быў нават у 2020 годзе. То бок сёння мы бачым палітычную крызу ў краіне, для якой няма рашэння, рэжым нелегітымны, рэжым добра разумее, што падтрымкі ў грамадстве няма, таму рэпрэсіі не спыняюцца і не спыняцца. То бок толькі праз страх ён можа, праз усе гэтыя жахі ён можа трымаць грамадства, як кажуць, пад кантролем. І другое, рэжым гэты не жыццяздольны без Расіі. То бок, калі нехта ў Вашынгтоне лічыць, што яны могуць адарваць неяк ці адсунуць Мінск ад Масквы, опять же, мы ўжо ў не той сітуацыі. Без Масквы Лукашенко не стане палітычным трупам. Вось і ўсё. Ён гэта добра разумее, таму ён не можа себе дазволіць не выпусціць палітвязняў, не рабіць любы з тых крокаў, якія Захад жадае яго, каб нават пачаць гэты так званы дыялог. Таму мы ў патавай сітуацыі, Лукашенко ідзе на, як кажуць, на крокі, якія бессэнсоўныя, але ён разлічвае на тое, што можа нешта адбудзецца. То бок, можа нешта здарыцца, ён не ведае, што будзе заўтра з ім, і ён просто марыць аб тым, што нейкае цуда атрымаецца, ён яшчэ раз можа вывільнуць гэтай сітуацыі. Але тое, што ён у глухім куце сёння, з якога няма выйсця, гэта факт, які сам ён добра разумее. Ну што ж, падаецца, што ў ацэнцы беларускага народу Лукашенко ўжо з'яўляецца палітычным трупам, толькі што яго ўвесь час бальзамуюць у Маскве. Там акурат ёсць, на жаль, такая традыцыя, і адпаведныя спецыялісты-спадары Рыгор. Дзякуй вялікі за каментар. З намі на сувязі быў Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных дачыненняў. Еўрапейскі звяз распрацоўвае маштабную абаронную стратэгію, што можа стацца самай буйной з часу халоднай вайны.
Плануецца выдзеліць сотні мільярдаў еўраў на ўзмацненне бяспекі. 6 сакавіка лідары еўразвязу збяруцца на тэрміновае паседжанне, а 19 сакавіка будзе рэпрэзентаваная новая стратэгія абароннай прамысловасці. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце у нашым традыцыйным скароце навінаў. Дзяржсакратар ЗША Марко Рубіо ў інтэрв'ю Fox News назваў будучае пагадненне паміж Вашынгтонам і Кіевам наконт карысных выкапняў важнай угодаю. Ён ізноў падкрэсліў, што ЗША жадаюць спыніць вайну, але не ўпэўненыя ў шчырасці Крамля. Акрамя таго, Рубіо заявіў, што еўрапейскія краіны НАТО павінны больш укладаць у сваю абарону, бо, цытата, ЗША не могуць працягваць фінансаваць усё гэта. ЗША скарачаюць замежную дапамогу. Адміністрацыя Дональда Трампа адмяніла амаль 5800 грантаў USAID, пакінуўшы толькі 500 на суму 57 мільярдаў долараў. Акрамя таго, ануляваныя 4100 дзяржаўных грантаў. Скарачэнне сталася цяжкім ударам для некамерцыйных арганізацыяў ува ўсім свеце. Гэтая пастанова прынятая на фоне судовага пазову, у якім аспрэчваецца спыненне вонкавай дапамогі. Інтэрв'ю Лукашэнкі вядомаму украінскаму журналісту Дмытру Гардону цяпер экстрэмісцкі матэрыял. Гэта вынікае з пастановы суда Цэнтральнага раёну Менску ад 26 лютага, у якім усе акаунты і матэрыялы Гардона прызнаныя экстрэмісцкімі. Дмытро Гардон рабіў вялікае інтэрв'ю з Александрам Лукашэнкам перад прэзідэнцкімі выбарамі 2020 года. Беларус Ілля Шкурын правёў другую гульню за варшаўскую легію. Форвард выйшаў у стартавым складзе свайго новага клубу ў чвэрцьфінале Кубка Польшчы па футболе. Шкурын адгуляў 66 хвілінаў, выніковымі дзеямі не адзначыўся. Легія ж здабыла перамогу над Ягелоніяй з Беластоку з лікам 3-1. Героем гульні стаўся паўабаронца легіі Рёя Марысіта. Ён забіў 2 мячы. Сёння 10-я гадавіна забойства расійскага апазіцыйнага палітыка Барыса Нямцова. Яго застрэлілі ў 2015 годзе на вялікім маскварэцкім мосце каля Крамля. Сёння раніцай на месцы забойства валанцёры зноў аднавілі народны мемарыял, што расійскія ўлады рэгулярна знішчаюць. Шмат людзей неслі кветкі, сярод іх дыпламаты Францыі, Італіі, Нямецчыны і Еўразвязу. Не абышлося без затрыманняў. У іншых гарадах Расіі таксама адбыліся акцыі памяці. Ва Уфе затрымалі 3 чалавек, у Новасібірску паліцыя запісвала звесткі ўдзельнікаў акцыі, а ў Барнауле арыштавалі журналіста Руснюс. Барыс Нямцоў з 2014 года смела выступаў супраць расійскай агрэсіі ў дачыненні ўкраіны. Палітык быў блізкім сябрам беларускага журналіста Паўла Шарамета. Няспынна крытыкаваў рэжым Лукашэнкі і называў апошняга славянскім Кадафі. У 2017 годзе расійскі суд асудзіў 5 нарадзінцаў Чачэніі за забойства Нямцова, але замоўцы так і не былі вызначаныя. Адзін з асуджаных, Тамерлан Эскерханаў, летась адправіўся на вайну супраць Украіны. Блізкія Нямцова перакананыя, што за забойствам стаяць улады Чачэніі і Расіі. Спадарства, да нашай праграмы далучаецца Анатоль Лябедзька, дырэктар цэнтру «Еўрапейскі дыялог». Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітанне. Сёння 10-я гадавіна забойства Барыса Нямцова. Я ведаю, што вы таксама часта сустракаліся, можна сказаць, у нейкім сэнсе былі таксама ягоным паплечнікам. Як вы згадваеце яго як чалавека і як палітыка? Ведаеце, Барыс Нямцоў цікавы тым, што ён адзін з немногіх расійскіх палітыкаў, да якога у беларусаў, еўрабеларусаў няма негатыўнага стаўлення. Таму што як палітык, як чалавек, ён шчыра адвакатаваў еўрапейскую Беларусь. І ў маіх вушах яго словы. Ён мне гаварыў: Анатоль, як у вас будзе хоць вось такая маленькая магчымасць, бяжыце ад Расіі. Гэта цытата. Ну і гэта насамрэч, это той рэдказямельныя матэрыялы, якія шукаюць некаторыя зараз паўсюль. І вось ён такі быў рэдкім з расійскай палітычнай эліты. Ну так, і мы мелі супрацу з ім. Я хачу зноў жа нагадаць некаторыя моманты.
Менавіта Немцоў зрабіў тэму скрадзеных, забітых беларускіх палітыкаў у Расіі топавай тэмай. Дзякуючы яму была, напрыклад, заява расійскай дзяржаўнай думы пра скраданне, забойства Ганчара, Захаранкі, і пад гэтай заявай падпісаліся усе, падкрэсліваю, усе лідары фракцыі расійскай думы за выключэннем аднаго Зюганова. Гэта дзякуючы яму, яго лабізму. Дзякуючы яму у думе выступалі Красоўская, маці Завадскага, і яны гаварылі пра сваіх забітых мужоў, сына, і гэта было моцна. Но сёння гэта гучыць неяк абсалютна нерэальным, але гэта ўсё было дзякуючы Немцову, які ў той час быў лідарам адной з фракцый дзяржаўнай думы. І мы, калі я ачальваў грамадзянскую партыю, мелі двухбаковае пагадненне, і мне за гэта абсалютна не сорамна. Я лічу, што гэта было якраз магчымасць, калі ў Расіі былі нехта, на каго можна было апірацца. Гэта быў там 6-8, можа, адсотак тых расіянаў, але яны былі. На сённяшні дзень мы не бачым там арганізаваных нейкіх палітычных структур, на якія маглі б апірацца еўрабеларусы. Вось вы згадалі, што сапраўды не шмат да каго з расійскіх палітыкаў сярод беларусаў ёсць прэтэнзіі. Мы ведаем, што сапраўды так ці інакш, калі мы гаворым пра расійскіх палітыкаў, заўсёды ёсць такая вось задняя думка, такая засцярога. А вось раптам ён ўсё ж такі так, ён можа быць супраць Пуціна, але раптам ён таксама імперыяліст. Вось вы кажаце таксама пра своеасаблівае стаўленне да Беларусі Барыса Немцова. Аднак ці не было нейкіх такіх момантаў, што часам, можа, ён таксама падтрымліваў нейкую інтэграцыю Беларусі з Расіяй, ці ўсё ж такі ён сапраўды быў менавіта за еўрапейскі выбар беларусаў? Но, канешне, у яго таксама была пэўная. Я узгадаю, калі мы пазнаёміліся, то ў яго былі такія наратывы, але яны былі да таго часу, пакуль ён не пагрузіўся ў беларускую тэму, як сапраўдны палітык, прафесіянал, пакуль ён не прыехаў у Беларусь, пакуль ён не адчуў Беларусь сваім нервам. На пачатку ён таксама думаў, што абсалютная большасць беларусаў мараць пра тое, каб быць часткай Расіі. Такія былі на пачатку стаўленні. Але менавіта праз нашу супрацу, супольныя дзеянні, ён зразумеў, што такое сённяшняя Беларусь. Што Лукашенко гэта не ёсць Беларусь. Вот гэта тое наратывы, якія мы зараз праводзім, што там Беларусь гэта не Лукашенко, а Лукашенко гэта не Беларусь, і Беларусь гэта не частка Расіі. Вось праз пэўны час тыя наратывы, якія ретрансляваў Немцоў. А эвалюцыя была. Спачатку мы пачыналі з таго, што Барыс, давай мы цябе пазнаёмім з сапраўднай Беларусю. Вось нават афіцыйнае расійскае следства выставіла абвінавачванне чалавеку Кадырова у тым, што ён датычны да забойства Барыса Немцова. Ведаем, што сям'я Барыса Немцова сцвярджае, што за забойствам стаяць улады Расіі і Чачэніі. Зрэшты, што тут казаць, калі апазіцыйнага палітыка забіваюць у самым цэнтры Масквы ля сценаў Крамля. Аднак мы бачым, што вось цяпер Пуцін ужо не становіцца ледзьве не такім раўнапраўным, не ведаю, партнёрам для размоваў, для нейкіх лідараў на захадзе. Ці няма ў вас адчування, што права сілы вяртаецца ў свет? Так, забілі Немцова не толькі за яго пазіцыю у адносінах да Крамля, але ў цэлым яго стаўленне да дыктатураў. Немцоў быў катэгарычна супраць любой дыктатуры, супраць хаўруса дыктатараў Пуціна і Лукашэнкі. І яму смяротны прысуд быў менавіта за гэта. Калі мы гаворым пра ідэалагічны складнік, пра светапогляд, што датычна змянення свету, так, ён мяняецца. Прычым, калі раней свет мяняўся на працягу 10-годдзяў, то зараз ён мяняецца літаральна суткі, тыдней. І, канешне, мы бачым, адчуваем, што многія наратывы мяняюцца на вялікі жаль. Но як мінімум, што сёння патрэбна рабіць, трэба разумець, што калі раней была адна еўраатлантычная прастора як каштоўнасці, як супольная пазіцыя, то зараз гэтага няма. І, напрыклад, нам, што трэба рабіць у Беларусі, нам трэба мець асобныя трэкі.
трек амерыканскі, і ён ужо істотна адрозніваецца, і тут трэба свае падыходы, свой аналіз сітуацыі, свой план дзеянняў, свая стратэгія, якая не будзе супадаць з еўрапейскім трэкам. Гэта відавочна, і гэта тое, што тыя практычныя вынікі, якія мы робім, сітуацыя сапраўды мяняецца, і мяняецца вельмі хутка. Згадалі вы пра тое, што менавіта Барыс Нямцоў уздымаў свой час у Расіі, пакуль это было магчыма, нават у расійскім парламенце тэму выкрадзеных і забітых беларускіх палітыкаў. У гэтым сэнсе бачым, што Лукашенко быў свайго кшталту, на жаль, такім піянерам у гэтай жахлівай справе. Аднак, на вашу думку, ці тады была адпаведная рэакцыя свету? Ці наколькі ўвогуле важна, каб рэакцыя ў дачыненні да дыктатару была паслядоўнай? Ці ад такіх забойстваў палітычных апанентаў потым не з'яўляюцца наступныя злачынствы і нават, як мы бачым, войны з тысячамі і нават сотнямі тысячаў ахвяраў? Добрае пытанне, таму што час бяжыць і забываецца многае. Я хочу сказаць, што ў той час беларускае палітычнае грамадства адрэагавала адэкватна. Многія ўжо, відаць, не памятаюць, але пасля скрадання і забойства Ганчара, Красоўскага, Завадскага, Захаранкі у Беларусі цягам нават не месяцаў, а я думаю, что там год-полтора ішлі акцыі так званых ланцугоў неабыякавых людзей. Я узгадываю Мінск і праспект цэнтральны, гэтыя людзі стаялі там на той час да плошчы Леніна, там да плошчы Куба Коласа, і гэта былі тысячы людзей. У рэгіёнах мы выдалі нават кніжку, мне зараз яна трапілася, я сам нават са здзіўленнем палістаў, гэтыя ланцугі ці ланцужкі былі паўсюль па ўсёй Беларусі. І вось гэтая рэфлексія ўнутры Беларусі, яна дазволіла астанавіць эскадрон смерці. Людзей у Беларусі, палітыкаў, перасталі забіваць. Іх садзілі ў турмы, кідалі несправядліва, незаконна, але конвейер смерти был остановлен до 2020 года. И я узгадываю, что миссию близких и родных, это жонки, это маці, я разом з імі выязджаў, і іх голас гучаў у парламенцкай ассамблеі АБСЕ, у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы. І гэта было моцна. Это быў голас блізкіх, родных, якія мабілізаваліся, якія мелі смеласць выехаць і гаварыць пра забойствы адкрыта. Это былі дзесяткі рэзалюцый, якія былі прыняты. Я нагадаю, напрыклад, толькі даклад дэпутата Пургурыдыса, які быў прыняты, падаецца, там у 2004-2003 годзе. Ён стаў афіцыйным дакументам міжнароднай арганізацыі. І гэта тое, што можна зараз выкарыстоўваць, калі думаць пра нейкія трыбуналы асуджэння сённяшняга рэжыма. Гэта тое, што задакументавана, таму што той жа Пургурыдыс прыехаў у Беларусь. Ён сустракаўся не толькі з палітычнай апазіцыяй, з дэпутатамі Верховнага Савета там 13-го склікання, але ён сустракаўся і з так званымі афіцыйнымі структурамі. І гэта справа, якая была праведзена. На вялікі жаль, мы не давялі гэта да лагічнага завяршэння некага формата трибунала. То бок на палітычным узроўні гэта спрацавала. На ўзроўні рэфлексіі людзей, грамадзянаў, грамадства гэта спрацавала. Але вось на ўзроўні судовай гэта засталося незавершанай. І сённяшняя вот выснова, чаго мы не зрабілі, гэта мы не давялі да нейкага рэальнага трибунала. І гэта задача зараз застаецца. Яна ў актуаліях. І пра гэта гаворыць і офіс Святланы Ціхановскай, і іншыя палітычныя арганізацыі. Так што тут справа незавершаная. Важна таксама, што гэта злачынствы без тэрміну даўніны, і важна, каб сапраўды справядлівы суд пакараў падазраваных, пакараў, знайшоў забойцаў. Спадар Анатоль, вялікі вам дзякуй за гэтую размову. З намі на сувязі быў Анатоль Лябедзька, дырэктар цэнтру «Еўрапейскі дыялог». Спадарства, калі вы ў бяспецы, заахвочваю ставіць падабайкі і пакідаць каментары пад нашым відэа ў YouTube. Яшчэ больш навінаў у тэлеграм-канале Белсату. Перайсці туды можна па спасылцы, калі вы навязеце камеру тэлефона на QR-код на вашых экранах. Таксама запрашаю наведаць нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. А цяпер Белсат онлайн. Агляд матэрыялаў з сацыяльных сетак.
З банкаўскіх рахункаў беларусаў плануюць аўтаматычна спісваць штрафы. Праект адпаведнага закону ўжо разглядаюць у палаце прадстаўнікоў. Пры гэтым чыноўнікі сцвярджаюць, што іхнае новаўвядзенне, цытата, вельмі станоўча ўспрымаюць грамадзяне. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі пастанавілі праверыць гэтую тэзу і запыталіся ў гледачоў пра стаўленне да ідэі так званых дэпутатаў. На пытанне, як вы ставіцеся да аўтаматычнага спісання штрафаў з банкаўскага рахунку, адказалі амаль 300 чалавек. 90% з іх негатыўна ставяцца да такой ідэі і лічаць гэта парушэннем правоў. Пазітыўна ўспрымаюць новаўвядзенне толькі 4% з тых, хто даў адказы. І яшчэ 6% усё роўна, як будуць збіраць штрафы. Пазнаёміцца з вынікамі і прагаласаваць можна на канале Белсат Лайв у Ютубе. А ў Індыі прайшло свята Кумбха-Мела, якое лічыцца адным з найбуйнейшых у свеце. Адбываецца яно толькі раз на 144 гады падчас унікальнай нябеснай з'явы, калі Сонца, Месяц і Юпітер выстройваюцца на адной лініі. Сёлета адсвяткавалі яго каля 500 мільёнаў чалавек. Відэа такой цікавай падзеі можна паглядзець на старонцы Белсату ў Інстаграме. Пасля ратыфікацыі парламентам Расіі і лукашэнкаўскімі органамі дамовы аб гарантыях бяспекі, эксперты і палітыкі зноўку загаварылі пра пагрозы ўкраіне і Еўрапейскаму звязу з тэрыторыі Беларусі. Зянон Пазняк мяркуе, што дарадцы Дональда Трампа давозяць яму памылковую інфармацыю пра Расію. Што будзе з дэмакратычнымі сіламі Беларусі пры новай уладзе ў ЗША? Пра гэтыя тэмы ў новым двубоі спрачаюцца Валер Кавалеўскі і Павел Усаў. Цалкам выданне можна паглядзець на YouTube-канале Белсат Ньюс. Что будет с офисом Тихановской при Трампу? Я абсолютно не могу отказывать на гэтае пытанне ад імя офіса Святланы Тихановскай ці пераходнага кабінета, але, конечно, выглядае, што ёсць даволі глыбокі крызіс разумення таго, дзе мы апынуліся. То бок я тут кажу нават пра ацэнку сітуацыю. Мне здаецца, што не хапае гэтай адэкватнасці разумення таго, што сітуацыя вельмі моцна змянілася. Дональд Трамп не толькі запоўніў стужкі навінаў адыёзнымі заявамі. У сваім акаунце ва ўласнай жа сацыяльнай сетцы Truth Social амерыканскі прэзідэнт апублікаваў згенераваны штучным інтэлектам ролік пра будучыню сектару Газа. Гэты рэгіён, разбураны вайною, Дональд Трамп прапанаваў забраць пад кантроль ЗША і ператварыць у блізкаўсходнюю рыв'еру. З тым, што згенеравалі Дональд Трамп і камп'ютарны розум, можна пазнаёміцца на старонцы Белсат ТВ ў Фейсбуку. Спадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, нагадваю пра лайк, каментар і падпіску на наш YouTube-канал. Волі і міру вам!